Сотні брастаўчан прыйшлі на плошчу Леніна, каб разам з краінай адзначыць адзін з галоўных яе святаў – дзень герба і сцяга. Гэта свята патрыятызму, а без яго няма дзяржаўнасці, адзначыў у прывітальным слове старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевіч. Згадзіцеся, менавіта дзяржаўная сімволіка аб'ядноўвае нас у адну вялікую згуртаваную сям'ю. Яна напаўняе людскія сэрцы гонарам за прыналежнасць да беларускага народа, яго адметнай і багатай гісторыяй. Асаблівае пачуццё выклікае гэтае свята ў ветэрану вялікай айчыннай. Герб і сцяг – сімвалы незалежнасці, а менавіта дзеля яе яны здабывалі перамогу ў далёкія сарокавыя. Конечно, гордость. Я говорю, что надо было как-то поставить людей, понимаете, вот так, так гронуло, чтобы весь, если бы гронули все вот победу, то запели, так небо поднялось бы. Эмблема Республики Беларусь и эти, вокруг его снопы колосьев наших земледельцев. Очень хорошо. Мне нравится и то, и другое. И гимн хороший, и флаг отличный. Круглікаў урачыста ўзнімаў разам з моладзю. Са студэнтам тэхнічнага ўніверсітэта, пераможцам конкурсу «100 ідэй для Беларусі» Іванам Барысюком і вучаніцай 6-й гімназіі неаднаразовай пераможцай рэспубліканскіх алімпіяд Александрай Яромай. Сімвалы нашай рэспублікі паказваюць нашу свабоду, незалежнасць і нацыянальнае дастаянне. Очень люблю Олимпийские игры и так гордо себя ощущаю, когда вижу, как поднимают наш флаг олимпийцы белорусские. У свята на площади шмат молодей, и для многих это урок патриотизму. Очень важно помнить то, что делали наши предки, очень важно это осознавать, потому что те, кто не помнит прошлого, у них нет будущего. Все мы должны приходить вот на такие праздники и, спасибо тем, кто создал этот герб. Молодежь вообще должна любить свою родину, она должна гордиться ей, потому что много для нас делает наша страна, и благодаря нашей стране, у нас в стране мир, и это главное. Колерамі дзяржаўнай сімволікі напоўнена ўся плошча. Чырвона-зялёна-белыя шары, шматлікія сцягі ў руках і ў канцэртных нумарах. У песнях і танцах усе бакі развіцця нашай дзяржавы. Беларусь спартыўная і музычная, працоўная і, канешне, патрыятычная. Завершылася святочная праграма на плошчы Леніна ўрачыстым парадам часцей брэсцкага гарнізона. Людміла Салдзіна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».